У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Молімся ў інтэнцыі ўсіх памерлых святароў і кансэкраваных асоб, якія неслі служэнне ў нашай парафіі, а таксама памерлых вернікаў і дабрадзеяў нашай парафіі. Крыжовы шлях. Пане Езу, хочам прысвяціць гэты свой час разважанню над тым, што адбылося паміж прыторыяй Пілата і вяршыняй Кальварыйскай гары. Ад моманту, калі асудзілі Цябе на смерць, і да велікоднай раніцы. Пакорна просім Цябе, удзялі нам патрэбную ласку, каб праз гэтыя разважанні мы змаглі лепш зразумець Тваю бязмежную любоў і адказаць на яе сваім жыццём. Прагнем таксама атрымаць адпуст, звязаны з гэтым набажэнствам, і ахвяруем яго за памерлых, якія церпяць у чыстцы. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Маці Божая Балесная, заступіся за нас. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Усё чалавецтва з'яўляецца гэтым народам, які Езус хоча паяднаць з Айцом. Хрыстус прымае прысуд смерці, каб уратаваць чалавека ад вечнай смерці. Ён асуджаны за нас, каб кожны мог атрымаць прабачэнне ўсіх грахоў. Дзякуем Табе, Пане Езу, за Тваю бязмежную любоў. Няхай яна стане вызваленнем для памерлых, якія церпяць у чыстцы. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Маці Божая Балесная. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Крыж, як прылада пакуты, быў для Езуса не проста цяжкім кавалкам дрэва. Ён меў яшчэ іншае вымярэнне, нададзенае Айцом. У ім быў цяжар усіх грахоў, учыненых людзьмі, а таксама цяжар цярпення, неад'емнага ад лёсу чалавека. Пане Езу, дзякуем Табе, што Ты прыняў гэты крыж на свае плечы, крыж нашых здрадаў, аддаленасці ад Цябе, нявернасці і абыякавасці да Тваёй любові. Няхай Твой крыж будзе таксама надзеяй на збаўленне для памерлых, якія церпяць у чыстцы. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Маці Божая Балесная, заступіся за нас. Стацыя трэцяя. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Пане Езу, перапрашаем Цябе за першы грэх у нашым жыцці і за ўсе наступныя, якія, як востры біч, ранілі Тваё цела. Абмый нас у крыві ранаў Тваіх і пагасі ёю полымя чыстца. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Маці Божая Балесная, заступіся за нас. Стацыя чацвёртая. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Каго ж не агорне смутак, калі перад яго вачыма будзе маці, якая церпіць разам з сынам? Маці бачыць, як за людскія правіны пакутуе Езус, яе адзіны сын. Маці Божая, няхай гэтыя пакуты Езуса і тваё цярпенне падчас сустрэчы з сынам на крыжовым шляху прынясуць палёгку і суцяшэнне душам, якія церпяць у чыстцы. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Маці Божая Балесная, заступіся за нас. Стацыя пятая. Сымон Кірынеец дапамагае Езусу несці крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Баяліся, што Езус не дойдзе, што памрэ па дарозе, і далі яму дапамогу. Пане Езу, улі ў нашае сэрцы Тваю любоў, каб так, як Ты, мы палюбілі ўсіх людзей, якіх сустракаем на сваім жыццёвым шляху. Няхай гэтая любоў заахвочвае нас таксама да ахвяры за памерлых, якія церпяць у чыстцы. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Маці Божая Балесная, заступіся за нас. Стацыя шостая. Вераніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Пане Езу, ці ж мог хто без жалю глядзець на Твой твар, збіты, зранены, скрываўлены? І вось жанчына жэстам Бескарыслівай любові прыносіць табе палёгку, выціраючы тваё аблічча. Ты, які не забываеш ніводнага добрага ўчынку, адорваеш яе адбіткам свайго аблічча на хустцы. Просім Цябе, Пане Езу, няхай заўсёды будзе ў нас імкненне уміласціўлення за грахі свае і іншых, а таксама за грахі памерлых, якія церпяць у чыстцы. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Маці Божая балесная, заступіся за нас. Стацыя сёмая. Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Ужо другі раз цяжар грахоў свету паваліў Езуса на зямлю. Грэх пазбаўляе чалавека годнасці, якую зноў вяртае яму Езус, падаючы на крыжовым шляху. Пане Езу, няхай Тваё бяссілле і стома стануць нашай моцаю. Праз Твой балесны упадак прывядзі памерлых у брамы неба. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Маці Божая балесная, заступіся за нас. Стацыя восьмая. Езус уцяшае ерузалемскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Прычынай пакутаў Езуса быў грэх. Слёзы спачування павінны быць злучаныя са слязьмі жалю, плёнам якога з'яўляецца навяртанне. Аб такім жалі за свае грахі, аб такім слязах просім Цябе, Пане Езу. Просім таксама за тых, хто церпіць у чыстцы, бо яны ў сваім зямным жыцці занядбалі Твой заклік да пакаяння. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Маці Божая балесная, заступіся за нас. Стацыя дзявятая. Езус падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж І муку сваю светам адкупіў Ты. Пад гэтым страшэнным цяжарам Езус упаў яшчэ раз, амаль што ў канцы свайго шляху. Плечы не вытрымалі цяжару крыжа, калені задрыжэлі. Ад моцнага галавакружэння і слабасці Езус упаў на зямлю і страціў прытомнасць. Пане Езу, дзякуем Табе за гэты балезны ўпадак. Просім Цябе, няхай ён дасць сілы тым, каму цяжка пазбавіцца ад залежнасцяў. Няхай умацуе ў нас у добрых пастановах. Няхай гэты боль, які ты перажыў тады, прынясе палёгку тым, хто церпіць у чыстцы. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Маці Божая балесная, заступіся за нас. Стацыя 10. З Езуса здзіраюць адзенне. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, калі з Цябе здзерлі адзенне, усе раны бичавання аднавіліся зноў на Тваім целе, і пацякла з іх кроў. Яна прыкрыла Цябе нібы новай вопраткай, якую ў Цябе ўжо больш ніхто не мог забраць. Пане Езу, дзякуем Табе за боль і за дар крыві, якая стала выкупам за наша збаўленне. Няхай яе кроплі сцякаюць у чысцец, каб стала яна выбаўленнем для тых, хто там знаходзіцца. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Маці Божая балесная, заступіся за нас. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Езу, Ты прыняў самую ганебную смерць укрыжавання. Хто ж здолее зразумець Твой невымоўны боль, калі прыбівалі Твае рукі і ногі да крыжа? Так Ты кампенсаваў Айцу за нашыя грахі, за наш зыход з праведнага шляху ягоных запаведзяў, за пагарджэнне ягонай любоўю. Пане Езу, чым мы аддзячым за Тваё ўкрыжаванне? Хочам паступаць заўсёды згодна з Тваёю святою воляю. Молім Цябе, праз Твае раны увядзі памерлых, якія церпяць у чыстцы, у вечную хвалу. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу. Маці Божая, балесная, заступіся за нас. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Твая смерць, Пане Езу, стала для нас крыніцай новага жыцця. Ты паяднаў нас са сваім Айцом, здзяйсняючы справу адкуплення. Твая смерць стала нашым збаўленнем. Хочам, каб рэшта нашага жыцця стала няспыннай падзякай за Тваю, Езу, любоў, якая праявілася ў смерці на крыжы. Няхай Твая смерць стане ўмацаваннем для ўсіх канаючых, а для церпячых у чыстцы брамай да неба. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Маці Божая балесная, заступіся за нас. Стацыя 13. Езуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Маці святая, захавай назаўсёды ў нашых душах балючыя раны, якія цярпеў Твой укрыжаваны Сын. Хочам стаяць побач з Табою пад крыжам, паяднацца з Табою ў смутку і разам з Табою праліваць горкія слёзы. Марыя, Маці Езуса і наша Маці, дзякуем Табе за ўдзел у цярпеннях Езуса. Дапамажы нам вытрываць у добрым, а тых, хто церпіць у чыстцы, прывядзі да свайго Сына, каб маглі яны стаць перад Яго абліччам. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер, заўсёды, і на векі вечныя. Які за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Маці Божая балесная, заступіся за нас. Стацыя 14. Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысце. Бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Здаецца, што ўсё скончылася, але на самай справе гэта быў толькі пачатак перамогі Езуса над смерцю. Перамогі, якая заззяла ўваскрасеннем у велікодную раніцу. Езу, жыццё і ўваскрашэнне нашае, дазволь, каб Тваёю моцаю мы перамаглі ў сабе і вакол сябе зло і грэх. Езу васкрослы, увядзі ў вечную радасць усіх, хто яшчэ пазбаўлены Твайго святла. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Які за нас цярпеў ад ранаў. Езу Хрысце, змілуйся над намі. Маці Божая балесная, Пане Езу, няхай гэтае разважанне над Тваёю мукай будзе актам праслаўлення Цябе і падзякаю за справу адкуплення. Просім Цябе, захавай у нашай памяці вобраз Твайго крыжовага шляху, а асабліва Тваёй смерці на крыжы. Няхай думкі пра яе і Твая, Пане, ласка схіляюць нас да пакаяння і пакуты за нашыя грахі і за грахі тых, хто церпіць пакуты ў чыстцы. Малітву інтэнцыі святога Айца з мэтай атрымання поўнага адпусту. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Усемагутнага Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Бога адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Амэн. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Вяночак да Божай міласэрнасці. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля Хрыста, Сына Яго Адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пад Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. свет. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвяруем Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны. Змілуйся над намі і над усім светам. О Кроў і Вада, якая выплыла з найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О Кроў і Вада, якая выплыла з найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О Кроў і Вада, якая выплыла з найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Літанія да Божай міласэрнасці, Кірые элейсан. Хрысце, элейсан, Кірые элейсан. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне, Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Троіца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, незразуметая таямніца Святой Троіцы, Давяраем. Табе. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў стварэнні духаў нябесных. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у слове целаўлённым. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая струмені з ранаў Хрыстовых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая дае нам Найсвяцейшую Панну Марыю за Маці міласэрнасці. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, аб'яўленні таямніцаў Божых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакраментаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце хросту і пакаяння. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраменце алтара і святарства. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў асвячэнні справядлівых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў удасканаленні праведнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, палёгка для хворых і церпячых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, суцяшэнне змучаных сэрцаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, надзея для тых, хто ў роспачы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, што апярэджвае нас ласкамі. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, супакой паміраючых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, нябесная раскоша збаўленых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, прахалода і палёгка душаў чысцовых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, карона ўсіх святых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, невычэрпная крыніца цудаў. Давяраем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой імшы, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашыя. Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая панад усё яго справы. Таму міласэрнасць Пана праслаўляць буду навекі. Молімся. Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі нават у самых цяжкіх выпрабаваннях не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёй воляй, бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, валадара міласэрнасці, які з Табой і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амэн. Малітва да Божай міласэрнасці за памерлых. Ойча міласэрнасці і ўсялякага суцяшэння, глянь ласкава на душы памерлых, якія расплачваюцца паводле Тваёй Божай справядлівасці, і ачысці іх ад наследкаў усіх грахоў. Для Тваёй магутнасці і міласэрнасці усім. Калі Ты, Пане Бог, уважаць нашы беззаконні, не апраўдаюцца перад Табою. Валадар спакою, шчасця і прабачэння. Прабачэнне, шчодрае збаўленне. Сам, адзін Божа, Тваёй ласкай збаўляй, бо Ты міласэрны. Адвярні аблічча Тваё ад іх грахоў, аблегчы цярпенне вялікі ўсемагутны. О добры Езу, праз Тваю кроў пралітую, праз Твае найсвяцейшыя раны, праз заслугі Тваёй беззаганнай Маці і ўсіх святых, прабач памерлым усіх правіны, увядзі ў вечную радасць. Яны праслаўлялі Тваю бязмерную міласэрнасць на вякі вечныя. Амэн. У камяню усіх усіх пабачыць, мытнікамі еў, і ворагаў любіў, і ляўся над людзьмі, якія плачуць. Настаўнік, дарогаю ночы душу, як ты, настаўнік, навокал людзі, і любіць іх трэба так, як ты, настаўнік, як цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так, як ты, настаўнік. Нясу ўсё, калі заўсёды будзеш ты. Прыняў ён грошы і грэшніцы цягнуў, любіў і прабачэнне, явіў нам нам неба паказаў, і нам карданне сам прыняў хрышчэнне. Настаўнік, Божа буду так, як ты, настаўнік, навокал людзі, і любіць іх трэба так, як ты, настаўнік. Як Цяжка ўзяць чужы цяжар на плечы, так, як ты, настаўнік. Нясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Ідзе за ім услед, а пылу камяню. Ён будзе ўсіх любіць, усім прабачыць, і з мытнікамі быць, і ворагаў любіць. Над людзьмі, якія плачуць, настаўнік, за дарогаю мучыць мушу так, як ты, настаўнік. Навокал людзі, і любіць іх трэба так, як ты, наставник. Як цяжка ўзяць Цяжар на плечы даў, як ты настаўнік. Нясу ўсё, калі са мной заўсёды будзеш ты. Настаўнік. А дарогаю мусіць мушу так, як ты, настаўнік. Як Узяць цяжар на плечы так, як ты, настаўнік. Людзі і любіць іх трэба так, як ты, настаўнік. Нясу Усё, калі за мной заўсёды будзеш ты. Імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Молімся ў інтэнцыі ўсіх памерлых, святароў і кансэкраваных асоб, якія несуць служэнне ў нашай парафіі, а таксама памерлых вернікаў і дабрадзеяў нашай парафіі. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога, Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Бога Святога, і Касцёл каталіцкі, еднасць святых, прашчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас, але збаў нас. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто цябе паратунку. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у спакоі вечным. Амэн. Уваскрасенне Хрыста, о Марыя, беззаганна зачатая і праслаўленая разам з Езусам. Праз Яго хвалебнае ўваскрасенне, праз Тваю радасць, калі ўбачыла Яго зноў жывога, праз найсвяцейшы сакрамент любові, у якім Он корміць нас хлебам жыцця, прашу, суцеш церпячых у чысці, асабліва тых, каму найбольш патрэбна Твая дапамога. Каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Таямнічка другая, Небаўшэсце Хрыста. О Марыя, беззаганна зачатая, праслаўленая разам з Езусам, праз хвалу і трыумф Яго небаўшэсця, праз Яго любоў, якая праявілася ў дары Эўхарыстыі, прашу, суцеш церпячых у чыстцы, асабліва тых, хто найбольш блізка да збаўлення. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага і адпусці нам правіны, якія мы адпускаем вінаватым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці, маліся за нас, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, цяпер і ў хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать, молись, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, молись, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мать, молись за нас, цяпер і хвіліну смерці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молись, цяпер і хвіліну смерці. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спачатку, цяпер, на векі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Цябе просім, о мой Езу, прабач і нас, захавай нас, глядзі, дапамажы. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у спакоі вечным. Таямніца хвалебная трэцяя, спасланне Духа Святога. О Марыя, беззаганнага зачатая і праслаўлёная разам з Езусам, праз цудоўную таямніцу Духа Святога і тую любоў, якую Дух Святы ўлівае ў нашае сэрцы і якою адорвае ўвесь Касцёл, праз любоў, якая заключана ў Найсвяцейшым Сакраменце, просім, суцеш церпячых у чысцы, асабліва тых, хто тут, на зямлі, часта і з любоўю прымаў святую камунію. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам, і адпусці нам Правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, якія паратунку шукаем. О мой Езу, Грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у пакоі вечным. Амэн. Таямнічка чацвёртая. Унебаўзяцце Найсвяцейшай Панны Марыі. О Марыя, беззаганна зачатая і праслаўленая разам з Езусам, праз Тваё хвалебнае унебаўзяцце і радасць паяднання назаўсёды з Езусам, Тваім Сынам, прашу, суцеш церпячых у чыстцы, асабліва тых, у каго не было магчымасці прыняць апошнія святыя сакраменты. Ойча наш, каторы ёсць у небе, Свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам Віны нашыя, якія мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, Цябе паратунку. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, Павядзі на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачывае ў супакоі вечным. Амэн. Каранаванне Найсвяцейшай Панны Марыі. О Марыя, беззаганная зачатая і праслаўленая разам з Езусам, каранаваная сваім Сынам на каралеву неба і зямлі. Ён пажадаў праз Твае рукі раздаваць нам усе ласкі і пад Тваёй апекай весці пілігрымуючы люд да збаўлення. О Марыя, суцеш церпячых у чыстцы, асабліва тых, хто перад Богам меў найбольшыя заслугі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Святло вечнае няхай ім свеціць. Адпачываюць у спакоі вечным. Амэн. Літанія да Найсвяцейшай Панны Марыі. Кір'е элейсан. Кір'е элейсан. Хрысце, пачуй нас, выслухай нас. Ойча з неба Божа, змілуйся над намі. Сыне, Адкупіцель свету Божа, змілуйся над намі. Духу Святы Божа, змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Святая Марыя, Маліся за нас. Святая Багародзіца, Маліся за нас. Святая Панна над паннамі, Маліся за нас. Маці Хрыстова, Маліся за нас. Маці Касцёла, Маліся за нас. Маці ласкі Божай, Маліся за нас. Маці міласэрнасці, Маліся за нас. Маці Прачыстая, Маліся за нас. Маці Беззаганная, Маліся за нас. Маці Непарушная, Маліся за нас. Маці Нявінная, Маліся за нас. Маці Наймілейшая, Маліся за нас. Маці Найцудоўнейшая, Маліся за нас. Маці Добрай Рады, Маліся за нас. Маці Стварыцеля, Маліся за нас. Маці Збавіцеля, Маліся за нас. Панна Наймудрейшая, Маліся за нас. Панна Хвалы Годная, Маліся за нас. Панна Праслаўлёная, Маліся за нас. Панна Магутная, Маліся за нас. Панна Ласкавая, Маліся за нас. Панна Верная, Маліся за нас. Люстра Справядлівасці, Маліся за нас. Сталіца Мудрасці, Маліся за нас. Прычына нашай радасці, Маліся за нас. Святыня Духоўная, Маліся за нас. Святыня Хвалебная, Маліся за нас. Святыня Слаўная Пабожнасці, Маліся за нас. Ружа Містычная, Маліся за нас. Вежа Давідава, Маліся за нас. Вежа з косці слановай, Маліся за нас. Залаты доме, Маліся за нас. Каўчэг запавету, Маліся за нас. Брама нябесная, Маліся за нас. Зорка ранішняя, Маліся за нас. аздараўленне хворых, Маліся за нас. прытулак грэшных, Маліся за нас. палёгка мігрантаў, Маліся за нас. суцяшальніца засмучаных, Маліся за нас. успамога хрысціянаў, Маліся за нас. каралева анёлаў, Маліся за нас. каралева патрыярхаў, Маліся за нас. каралева прарокаў, Маліся за нас. каралева апосталаў, Маліся за нас. каралева мучанікаў, Маліся за нас. каралева веравызнаўцаў, Маліся за нас. каралева паннаў, Маліся за нас. каралева ўсіх святых, Маліся за нас. каралева без граху першароднага зачатая, Маліся за нас. каралева ў неба ўзятая, Маліся за нас. каралева ружанца святога, Маліся за нас. каралева сем'яў, Маліся за нас. каралева супакою, Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над маліся за нас, святая Багародзіца. каб сталіся мы годнымі абяцанняў. Молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага, Тваёй абароне аддаёмся, святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Малітва святога Бернарда. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцякае, цябе на дапамогу кліча, тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны да цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнуся да цябе, прыходжу, перад табою грэшны, плачучы стаю. У Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Малітва да святога Юзафа. У цябе, святы Юзафе, шукаем мы паратунку ў нашай нядолі, звяртаючыся па дапамогу да Тваёй найсвяцейшай абраніцы, Панны Марыі, з даверам просім таксама Тваёй апекі. Праз любоў, якая яднала Цябе з Найсвяцейшай Багародзіцай, і праз Тваю айцоўскую апеку, якою Ты атуляў Езуса ў дзяцінстве, пакорна просім, глянь ласкава на спадчыну, якую Езус Хрыстус здабыў крывёю сваёю і сваім магутным заступніцтвам дапамажы нам у патрэбах нашых. Прабачлівы апякуне сям'і Божай, апякуйся абраным патомствам Езуса Хрыста. Адхілі ад нас, мілы Ойча, усялякія памылкі і спакусы, магутны наш абаронца. Прыйдзі да нас ласкава з нябеснаю дапамогаю ў гэтым змаганні з сіламі цемры, і як некалі ў дзяцінстве выратаваў Езуса ад небяспекі, якая пагражала ягонаму жыццю, так цяпер барані святы Касцёл Божа ад варожых нападаў і ўсялякіх перашкодаў. Атуляй кожнага з нас нястомнаю апекаю, каб мы па Тваім прыкладзе і Тваёю дапамогай падтрыманыя маглі жыць у святасці, памерці пабожна і атрымаць вечнае шчасце ў небе. Амэн. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пане Езу, бясконцая любоў Твая да нас прымусіла Цябе застацца з намі у Найсвяцейшым Сакраменце, хаця яго няма, ну ксёндз прыйдзе зараз выставіць. Ты знаходзішся тут, той самы, які хадзіў па свеце, навучаў, лячыў і так моцна палюбіў чалавека. Верым усёй душою, што Ты, о Езу, знаходзішся на гэтым алтары жывы, хоць укрыты як Бог і як чалавек. Верым, з любоўю глядзіш Ты ў гэтую хвіліну на нас, хоць мы не бачым Цябе і не чуем голасу Твайго. Верым, што знаходзішся тут дзеля таго, каб мы маглі часта прыходзіць да Цябе як да найлепшага прыяцеля і айца. Верым, што ў гэтым Найсвяцейшым Сакраменце прагнеш быць частым узмацненнем душ нашых. Мы жадаем, каб наша парафія была ўхарыстычнай супольнасцю збаўлення і адначасова чалавечай супольнасцю адказнай і салідарнай. Няхай ласка міласэрнага Езуса умацоўвае вернікаў, адкрывае добрую навіну тым, хто знаходзіцца ў пошуку і абуджае прагненне Бога ў сэрцах тых, хто страціў веру. Просім, о Найсвяцейшая Гостыя, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя, успамажы нам, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства Тваё прымі. Амен. Просім Цябе і Духа Святога аб духоўных плёнах для нашых сем'яў, аб любові, вернасці, згодзе, уменні прабачаць і аб узаемным зразуменні. Няхай сужанцы заўсёды будуць гатовыя прымаць і перадаваць жыццё, самы цудоўны дар міласэрнага Бога. Няхай кожная сям'я будзе для дзяцей і моладзі месцам распазнавання жыццёвага паклікання да сужанства, святарства і розных форм кансакраванага жыцця. Дух Святы, Ты з'яўляешся моцай свайго народа. Праз Божую міласэрнасць дай сілу тым, хто трапіў у пастку п'янства, наркаманіі і іншых згубных звычак. Няхай зразумеюць зло, якое іх знішчае і прычыняе боль блізкім. Учыні, каб яны прынялі ласку Божага прабачэння і ахвяраваную ім чалавечую дапамогу. Жадаем, каб дар міласэрнасці напоўніў сэрца кожнага чалавека, які змагаецца з рознымі жыццёвымі цяжкасцямі. Няхай хворыя, церпячыя і людзі ў старэйшым узросце у абліччы міласэрнага Езуса спазнаюць умацненне і незлічоныя ласкі, што выплываюць з крыжа Збаўцы. Няхай і абраз нашага міласэрнага Бога напоўніць сэрца кожнага чалавека, які змагаецца з рознымі жыццёвымі цяжкасцямі. Няхай абраз міласэрнага Езуса заахвочвае нас да вернай малітвы. Няхай кожнаму з нас, нашай парафіі, дыяцэзіі, бацькаўшчыны і свету ён нагадвае аб тым, што Бог гэта любоў. Езу Хрысце, міласэрны Пане, на Цябе спадзяёмся, Табе давяраем і жадаем акунуцца ў ласку Тваёй міласэрнасці. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Молімся ў інтэнцыі ўсіх памерлых святароў і кансэкраваных асоб, якія неслі служэнне ў нашай парафіі, а таксама памерлых вернікаў і дабрадзеяў нашай парафіі, а таксама за душы чысцовыя, якія церпяць у чыстцы, і за памерлых нашых родных. Малітва за душы, якія церпяць у чыстцы. Усемагутны Божа, праз смерць на крыжы Твайго Сына, Езуса Хрыста, Ты знішчыў нашу смерць, а праз Яго спачыванне ў магіле і хвалебнае ўваскрасенне асвяціў нашыя магілы і вярнуў нам несмяротнае жыццё. Выслухай нашыя малітвы за ўсіх тых, хто памёр з Хрыстом, пахаваны і даверліва чакае ўваскрашэння. Божа жывых і памерлых, учыні ласкава, каб тыя, хто на зямлі пазнаў Цябе праз веру, бясконца праслаўлялі Цябе ў небе. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Вечны адпачынак дай ім, Пане, Святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у пакоі вечным. Вяночак за памерлых. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, Святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага Дай нам сёння, і адпусці нам павіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Божа любові і міласэрнасці, ахвярую Табе муку смерці ўваскрасення Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Далучаючы малітву і ахвяру майго жыцця. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства. Царства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Божа любові і міласэрнасці, ахвярую Табе муку смерці і ўваскрасення Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Далучаючы малітвы і ахвяру майго жыцця. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Божа любові і міласэрнасці, ахвярую Табе муку смерці і ўваскрасення Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Далучаючы малітвы і ахвяру майго жыцця. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Божа любові і міласэрнасці, ахвярую Табе муку смерці і ўваскрасення Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Далучаючы малітву і ахвяру майго жыцця. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Божа любові і міласэрнасці, ахвярую Табе муку смерці і ўваскрасення Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Далучаючы малітву і ахвяру майго жыцця. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у Валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Міласэрная любоў Бога майго, Прымі памерлых у валадарства сваё. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць. Хай адпачываюць. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць. Няхай адпачываюць вечнай. Малітва да Сэрца Езуса за памерлых. О Сэрца Езуса, невычэрпная крыніца суцяшэння, Збаўца душ, праяві сваю міласэрнасць да памерлых, якія церпяць у чыстцы. Май ласку вызваліць гэтыя душы ад усялякіх караў, якія яны заслужылі, і прымі іх да вечнага святла. О найсвяцейшае Сэрца Езуса, забудзь пра іхнія правіны і грахі. Няхай міласэрнасць Твая вызваліць іх ад пакарання, якое вызначыла ім Твая справядлівасць. О Сэрца Езуса, прымі гэтыя душы ў краіну вечнага адпачынку і шчасця. Выслухай маю пакорную і шчырую малітву, якую я да Цябе ўзношу, і адары сваім прабачэннем, асабліва тыя душы, за якіх сэрца маё найбольш павінна маліць Цябе, о найсвяцейшае Сэрца Езуса. Малюся за тых, чые правіны абцяжарваюць маё сумленне, за тых, для каго я стаў прычынай граху або не дапамог вярнуцца на добры шлях ні сваёю дапамогай, ні ўласным прыкладам. Асабліва за гэтыя душы прашу Цябе, найсвяцейшае Сэрца Езуса, праз усе Твае заслугі і праз заступніцтва беззагаднага сэрца найсвяцейшай Маці. Выратуй таксама тыя душы, якія толькі святы Касцёл памятае ў сваіх малітвах, тых, хто загінуў на вайне і падчас розных стыхійных бедстваў, аварый, у няшчасных выпадках. Нам жа, каго Ты яшчэ захоўваеш пры жыцці, дай ласку шчырага пакаяння, каб усе мы дасягнулі збаўлення і маглі радавацца Тваёй хвале у нябесным валадарстве. Літанія за памерлых. Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца, адзіны Божа. Змілуйся над намі. Святая Марыя. Маліся за іх. Брама нябесная. Маліся за іх. Каралева ўнебаўзятая. Маліся за іх. Святы Міхале. Маліся за іх. Святы Яне Хрысціцелю. Маліся за іх. Святы Юзэфе. Маліся за іх. Усе святыя Божыя. Маліцеся за іх. Будзь да іх міласцівы. Выбаў іх, Пане. Ад усялякага зла. Выбаў іх, Пане. Ад цярпення ў чыстцы. Выбаў іх, Пане. Праз уцелаўленне Тваё. Выбаў іх, Пане. Праз нараджэнне Тваё. Выбаў іх, Пане. Праз хрост і святы пост Твой. Выбаў іх, Пане. Праз крыж і мукі Твае. Выбаў іх, Пане. Праз смерць і пахаванне Тваё. Выбаў іх, Пане. Праз уваскрасенне Тваё. Выбаў іх, Пане. Праз небаўшэсце Тваё. Выбаў іх, Пане. Праз спасланне Духа Святога. Выбаў іх, Пане. Праз хвалебнае прыйсце Тваё. Выбаў іх, Пане. Адпусціць нам грахі май ласку, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Розум наш прагненнем неба запаліць май ласку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Нас ад раптоўнай і неспадзяванай смерці захаваць май ласку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Душы нашыя, братоў родных і дабрадзеяў нашых ад вечнай згубы выратаваць май ласку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Дабрадзеям нашым вечную ўзнагароду даць май ласку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Нашых настаўнікаў і выхавацеляў вечным святлом адарыць май ласку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Душы ўсіх ахвяраў аварый, катастрофаў і войнаў сваёй міласэрнасцю атуліць май ласку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Усім памерлым, усім верным памерлым вечны супакой і радасць у хвале ўваскрашэння даць май ласку. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты ўчыніў, што Твой Сын перамог смерць і ўзышоў на неба. Дай Тваім памерным слугам стаць удзельнікамі Яго перамогі над смерцю, каб маглі вечна сузіраць Цябе, свайго Стварыцеля і Адкупіцеля, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Малітва да Маці Божай, апякункі душаў чысцовых. Найсвяцейшая Панна Марыя, Маці міласэрнасці, апякунка душаў чысцовых, глянь ласкава на бедныя душы, якія Божая справядлівасць затрымлівае ў чыстцы. Яны вельмі дарагія Твайму боскаму Сыну, бо заўсёды любілі Яго, цяпер горача прагнуць быць побач з Ім, аднак самі не могуць скараціць час свайго цярпення. Няхай узрушыцца Тваё сэрца, о літасцівая і міласэрная Маці. Паспяшы з уцяшэннем да гэтых душаў, якія заўсёды любілі Цябе і цяпер чакаюць Тваёй дапамогі. Гэта Твае мілаваныя дзеці, будзь жа для іх падтрымкаю, наведвай іх, прынясі ім палёгку ў іх муках, суцяшай у цярпеннях і прыспеш, і просім Цябе пакорна іх выбаўленне з чыстца. Маці Божая, апякунка душаў чысцовых, маліся за нас, каб мы былі вернымі Твайму Сыну Езусу Хрысту і, дзякуючы Твайму заступніцтву і апецы, былі захаваныя ад усялякага злога ў зямным жыцці, а ў вечнасці змаглі пазбегнуць караў чысцовых. Амэн. Акт штодзённага ахвяравання за памерлых. Пане Езу, Адкупіцель свету, яднаючыся з Тваёй крыжовай ахвярай, ахвярую Табе праз рукі беззаганнай Маці свае малітвы і працу, радасці, цяжкасці і цярпенні у інтэнцыі канаючых і памерлых, якія церпяць у чыстцы, і прашу Цябе, май ласку прыспешыць іх уваход да нябеснай хвалы, дзе Ты разам з Айцом і Духам Святым жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Молімся ў інтэнцыі ўсіх памерлых святароў і кансэкраваных асоб, якія неслі служэнне ў нашай парафіі, а таксама памерлых вернікаў і дабрадзеяў нашай парафіі і памерлых з нашых сем'яў. Уступная малітва. Першыя пятніцы месяца прысвечаны Найсвяцейшаму Сэрцу Езуса. Сёння мы асаблівым чынам хочам праславіць і ушанаваць Найсвяцейшае Сэрца Езуса, выказаць сваю любоў і падзяку за ўсе ласкі, якія мы атрымалі і атрымаем. Езу, адаруючы Цябе, мы хочам праслаўляць і суцешыць Тваё Найсвяцейшае Сэрца дзеля хвалы Тваёй боскай велічы. Мы прагнем скрушаным сэрцам, поўным любові, перапрасіць за нашыя грахі, а таксама за кожнае ўчыненае зло на зямлі, за занядбанне добра, адсутнасць любові, за парушэнне Тваіх запаведзяў. Мы ведаем, што самі не здольныя гэта зрабіць. Таму, усведамляючы нашу слабасць і бездапаможнасць, пакорна просім Цябе, Найсвяцейшая Панна Марыя, Маці Міласціўлення, просім усіх святых, а таксама нашых заступнікаў і анёлаў-ахоўнікаў, каб былі з намі падчас гэтай адарацыі і падтрымлівалі нас сваім заступніцтвам. Пане Езу, перадусім просім Цябе, спашлі Духа Святога, каб мы ў праўдзе і з пакораю маглі разважаць над Тваёй любоўю да нас, каб мы маглі выказаць нашу любоў да Цябе, Пане, каб усім нашым сэрцам маглі перапрасіць Цябе за свае грахі, за грахі нашых блізкіх і ўсіх людзей. Дух Святы, сыдзі і распалі нашыя сэрцы, каб малітва ішла з іх глыбіні і была прыемнай Найсвяцейшаму Сэрцу Езуса Хрыста. Прыйдзі, Дух Святы. Прыйдзі, Дух Святы. Божа, ужо прарок Ісая прызнаваў і называў Цябе Бог таямнічы, Езу Хрысце. І мы, кленчачы перад Табою, вызнаём, што Ты Бог жывы, хоць скрыты ў постаці хлеба. Калі Ты жыў на зямлі, Тваё боцтва было ўкрыта пад вопраткаю чалавечнасці. У таямніцы ж алтара Ты схаваў сваю чалавечнасць у сакраментальных постацях, застаючыся, каб ратаваць нас. А людзі замест удзячнасці зневажалі і абражалі Цябе. Колькі ж за гэты час было знішчана, апаганена святыняў, разбурана алтароў, закатавана святароў і вернікаў. Колькі разоў быў зняважаны Найсвяцейшы Сакрамент. А колькі было святацкіх святых імшаў і нягодна прынятых святых камуній. Колькі разоў мы і іншыя людзі не захоўвалі Божых запаведзяў. Гэтыя грахі і злачынствы, на жаль, не спыніліся і цяпер. Пане Езу, за ўсе знявагі і абразы, нанесеныя Твайму сэрцу, неабходна перапрашаць Цябе ў набажэнствах міласціўлення. Таму сёння мы сабраліся перад Табою і хочам перапрасіць і праславіць Цябе з любоўю, якая прагне міласцівіць Тваё Найсвяцейшае Сэрца. Хочам разважаць над запаведзямі, атрыманымі ад Бога, каб убачыць нашае жыццё ў праўдзе, каб перапрасіць за свае грахі і за грахі нашых блізкіх і ўсіх людзей. Прагнем уміласцівіць Тваё Найсвяцейшае Сэрца за крыўды, якія яно спазнае за нашых грахоў, за грахоў усіх тых, хто зневажае і раніць Тваё боскае сэрца, поўнае дабрыні і любові. Перапрашэнне Найсвяцейшага Сэрца Езуса. Пане Езу Хрысце, мы, што сабраліся ў гэтай святыні, хочам пакланіцца Твайму Найсвяцейшаму Сэрцу, поўнаму бязмежнай любові, усведамляючы сваю няўдзячнасць і зняважанне Тваёй любові, хочам перапрасіць Цябе за нашыя грахі, за грэх бязвер'я, за знішчэнне веры ў сэрцах дзяцей і моладзі, за пагарджэнне Тваімі запаведзямі ў нашых асабістым і грамадскім жыцці, за тое, што хоць і з'яднаныя мы з Табой праз святы хрост, але не імкнуліся, каб усё больш пазнаць і палюбіць Цябе. Даруй, Пане, даруй народу Твайму. Бо навекі міласэрнасць Твая. За знявагу святаў, за неабавязковую працу ў нядзелі і святочныя дні, а таксама за марнаванне часу коштам святой імшы і нягоднае прыманне святой камуніі, за абыякавасць у адносінах да Цябе, Езу, прысутным у найсвяцейшым сакраменце. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. За разбіццё сужэнстваў і парушэнне сужэнскай вернасці, за забойства ненароджаных дзяцей, за грахі п'янства і амаральнасці, за кожны дрэнны прыклад, які мы далі нашым дзецям і бліжнім. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. За марнаванне часу, несумленнасць у працы, за ўсялякую нядобразычлівасць і абыякавасць да патрэбаў людзей, за ўсё, што супярэчыць Тваёй запаведзі любові. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. За недахоп мужнасці у вызнанні Цябе і адказнасці за Твой Касцёл, за тое, што ставілі зямныя каштоўнасці вышэй за Цябе, за абыякавасць бацькоў і дарослых да хрысціянскага выхавання дзяцей і моладзі, за тое, што не хапае нам адвагі сведчыць аб Табе заўсёды і ўсюды. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. Пане, пачуй малітвы нашыя. А просьбы нашыя няхай да Цябе дойдуць. Молімся, Сэрца Езуса, найдастойнейшае любові, у знак нашай удзячнасці і дзеля направы крыўды, нанесенай Табе праз нашыя правіны, аддаем Табе нашыя сэрцы і абяцаем з ласкі Тваёй больш ніколі не абражаць Цябе. Просім, умацуй нас у гэтым пастанаўленні. Кленчачы перад Табою, Пане Езу Хрысце, адаруючы Цябе, прагнем уміласцівіць Тваё найсвяцейшае сэрца, так моцна зняважанае і пакрыўджанае, зраненае абразамі і прыніжэннямі, але поўнае любові і міласэрнасці для ўсіх, хто прагне злагодзіць Божы гнеў. Ахвяруем Табе саміх сябе, усе нашыя малітвы, думкі, учынкі, нашыя радасці і смуткі, прыніжэнні і цярпенні. Ахвяруем Табе таксама пабожныя пачуцці, святыя жаданні, усе святыя імшы набажэнствы, у якіх удзельнічаем. Ахвяруем Твайму сэрцу, Пане Езу, праслаўленне, падзяку, благаслаўленне і сведчанне любові ўсіх анёлаў і ўсіх святых і благаслаўлёных. Пане Езу, просім, прымі гэтыя ахвяры ў лучнасці з заслугамі Твайго найсвяцейшага сэрца. Прымі іх праз беззаганнае сэрца Тваёй Дзевы Маці. Праз яе беззаганнае сэрца з даверам набліжаемся да Твайго сэрца і просім міласэрнасці і ласкі прабачэння для нас і ўсіх, хто якім-небудзь чынам Цябе абразіў. Пане, змілуйся над намі грэшнікамі, прабач за ўчыненыя грахі, забудзь знявагі, якімі мы прычынілі боль Твайму сэрцу. Зрабі нас здольнымі чысцінёю свайго жыцця выправіць ранейшыя правіны, сваёй гарачай любоўю адказаць на Тваю любоў і пастаяннай вернасцю суцяшаць Тваё найсвяцейшае сэрца. Наш Збаўца і Валадар, перапрашаючы за нашыя грахі, просім, дапамажы нам пазбавіцца ад прывязанасці да граху, нават лёгкага, і ніколі не абражаць Тваё найсвяцейшае сэрца. У духу пакаяння, перапрашэння і ўміласціўлення з надзеяй і даверам звяртаемся да Цябе, усемагутны Божа. Акты ўміласціўлення Найсвяцейшага Сэрца Езуса. Наймілейшы Езу, так часта за Тваю любоў людзі плацяць Табе забыццём, занядбаннем, пагардаю і няўдзячнасцю. Вось мы на каленях стаім перад Табою, каб перапрасіць Цябе за грэшную абыякавасць і знявагі, якімі абражаюць Тваё любячае сэрца. Мы самі часам таксама паводзім сябе гэтак жа нягодна, таму, адчуваючы глыбокае раскаянне, перадусім просім аб Тваёй міласэрнасці да нас. Мы перапрашаем за грахі, учыненыя не толькі намі, але і тымі людзьмі, якія блукаюць здалёка ад шляху збаўлення. За тых, хто, застаючыся упартымі бязбожнікамі, не хоча ісці за Табою, пастырам і правадыром, а таксама за тых, хто парушыў абяцанні святога хросту і адкінуў салодкае ярмо Твайго закону. Мы хочам перапрасіць за ўсе грахі, асабліва за публічныя грахі тых людзей, хто імкнуцца выкараніць Божы закон, зневажаюць годнасць чалавека, за блюзнерствы, якімі зневажаюць Цябе і Тваіх святых, за тых, хто пагарджае святымі днямі, занядбоўвае сакраменты Божай любові, зняволены п'янствам, іншымі залежнасцямі, амаральнасцю і распустай. Каб перапрасіць за крыўду, нанесеную Табе нашай пагардай, ахвяруем Табе ўміласціўленне, якое Ты сам калісьці ахвяраваў Айцу на крыжы і якое штодня здзяйсняеш на алтарах. Мы яднаем яго з уміласціўленнем, якое прыносяць Табе Найсвяцейшая Дзева Марыя, усе святыя і пабожныя вернікі. Усім сэрцам абяцаем, наколькі нам хопіць сілы, з дапамогай Тваёй ласкі перапрашаць за грахі, учыненыя намі і нашымі бліжнямі. Абяцаем захоўваць моцную веру, чыстыя звычаі, дасканала выконваць евангельскія запаведзі, асабліва запаведзь любові. Абяцаем таксама, наколькі гэта ў нашых сілах, не дапусціць новых знявагаў і пастарацца як мага больш людзей схіліць да наследавання Цябе. Праз Твой вялікі дар вытрываласці захавай у нашых сэрцах вернасць нашым абавязкам і служэнню Табе, каб усе мы ўрэшце дайшлі да той айчыны, дзе Ты з Айцом і Духам Святым жывеш і валадарыш на векі вечныя. Літанія да Найсвяцейшага Сэрца Езуса. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца, Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, Сына Айца Спрадвечнага. Змілуйся над намі. Сэрца Езусава ў лоне Дзевы Марыі Духам Святым створанае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса са Словам Божым істотна з'яднанае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса бязмежнай велічы. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса святыня Бога. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса сяліба Найвышэйшага. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса доме Божа і брама неба. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса плымнеючае вогнішча міласці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса справядлівасці і любові скарбніца. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса дабрыні і любові поўнае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса ўсіх цнотаў глыбіня бяздонная. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса ўсялякай хвалы найдастойнейшае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса валадар і з'яднанне ўсіх сэрцаў. Змілуйся. Сэрца Езуса, у якім усе скарбы мудрасці і ўмеласці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, у якім уся паўната боства. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, упадабанне Айца Нябеснага. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, прага адвечных вышыняў. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, цярплівае і вялікай міласэрнасці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца жыцця і святасці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, уміласціўленне за грахі нашыя. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, напоўненае знявагамі. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, злачынствамі нашымі змучанае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, паслухмянае ажно да смерці. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, дзідай прабітае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, крыніца ўсялякага суцяшэння. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жыццё і ўваскрашэнне нашае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, супакой і паяднанне нашае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, жывая ахвяра за грахі нашыя. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, збаўленне тых, хто на Цябе спадзяецца. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, надзея тых, хто ў Табе памірае. Змілуйся над намі. Сэрца Езуса, радасць усіх святых. Змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Даруй нам, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі. Езу, ціхі і пакорны сэрцам. Учыні сэрцы нашы да Твайго падобнымі. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас, грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім у імя Сына Свайго, Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на вякі вечныя. О Езу наймілейшы, Адкупіцель роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы, Твая ўласнасць, Табе належым, Ойча. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца найсвяцейшаму сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступаліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы нам, як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы любові. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечную свабодою, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму Сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, яму хвала і пашана навекі. Антыфона. У Тваім сэрцы шукаем мы паратунку, Езу, боскі Збаўца, не глядзі на грахі нашыя, Пане святы, але ад усялякіх злых прыгодаў выбаўляй нас заўсёды. Божа ласкавы і літасцівы, о Езу, о Езу, о добры Езу, міласэрны наш Збаўца, боскі пасрэднік, адзіны наш абаронца. У Тваім сэрцы май ласку абмыць нас, да Твайго сэрца май ласку прытуліць нас, у Тваім сэрцы май ласку захаваць нас навекі. Міласэрны наш Збаўца, боскі пасрэднік, У Табе адзіным наш паратунак. Хай будзе Бог праслаўлёны. Помолимся таямніцамі Ружанца Балеснага у інтэнцыі ўсіх памерлых святароў і кансэкраваных асоб, якія неслі служэнне ў нашай парафіі, а таксама памерлых вернікаў і дабрадзеяў нашай парафіі. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны. Зышоў з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, вернасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Аб узмацненні веры, надзеі і любові. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца першая балесная, малітва Езуса ў садзе аліўным. О Марыя, беззаганна зачатая, праз Твае цярпенні разам з канаючым Езусам у садзе аліўным, праз праліты ім крывавы пот, прашу, суцеш церпячых у чыстцы, асабліва тых, хто разважаў у сваіх малітвах над мукай Пана. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. Не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба, дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Другая таямнічка балеснае бичаванне Езуса. О Марыя, беззаганна зачатая, праз Твае цярпенні разам з Езусам, праз Яго балеснае бичаванне і праз любоў, якая прывяла Яго да утаямнічання ў Найсвяцейшым Сакраменце, дзе Ён так часта спазнае не толькі любоў, але і знявагі, прашу, суцеш церпячых у чыстцы, асабліва тых, хто занядбоўваў пакаянне. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Таямніца трэцяя балесная — укаранаванне Езуса цернем. О Марыя, беззаганна зачатая, праз Твае цярпенні разам з Езусам падчас укаранавання Яго цернем, праз пакуты, якія Ён тады спазнаў праз любоў, якую Ён пастаянна дае нам у Эўхарыстыі, нягледзячы на нашыя занядбанні. і абыякавасць. Просім, суцеш тых, каму патрэбна ачышчэнне, асабліва тых, хто праяўляў руплівасць, перапрашаючы за знявагі, прычыненыя Божаму сэрцу у сакраменце любові. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, павядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, Каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у пакоі вечным. Амэн. Таямнічка чацвёртая. Езус нясе крыж на гару Кальварыйскую. О Марыя, беззаганная зачатая, ты несла крыж разам з Езусам на Галготу, праз усю бязмежнасць цярпення, якое стала удзелам твайго сына на крыжовым шляху, і праз тую любоў, якая ўчыніла яго беззаганным ягнём. Прашу, суцеш церпячых у чыстцы, асабліва тых, хто нёс цяжар уласнага крыжа, аддаючыся Божай волі. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай ім, Пане, А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амэн. Таямніца балесная пятая: укрыжаванне і смерць Езуса. О Марыя, беззаганна зачатая, ты цярпела разам з Езусам на Кальварыі, праз Яго укрыжаванне і кананне, праз Яго ахвяру на алтарах нашых, прашу, суцеш церпячых у чыстцы, асабліва тых, хто належным чынам усведамляў вартасць святой Імшы, а таксама часта і пабожна удзельнічаў у ёй. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у спакоі вечным. Тваёй абароне Аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, уцяшальніца наша, і заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Літанія да Маці Божай Суцяшэння. Кір'е элейсан, Хрысце элейсан, Кір'е элейсан, Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас, Ойча міласэрнасці, змілуйся над намі, Сыне, Даўца спакою, змілуйся над намі, Духу Суцяшыцель, змілуйся над намі, Святая Марыя, Маці надзеі нашай, уцеш нас, Святая Марыя, Маці шляху нашага, уцеш нас, Святая Марыя, Маці святла Божага, уцеш нас, Поўня Ізраэля, уцеш нас, прадвесце часаў нашых, уцеш нас, зорка новага свету, уцеш нас, Маці Божая, уцеш нас, Маці Месіі Збавіцеля, уцеш нас, Маці збаўленых, уцеш нас, Маці ўсіх народаў, уцеш нас, Панна маўклівая, уцеш нас, Панна, якая слухае, уцеш нас, Панна, якая пакланяецца Богу, уцеш нас, слуга Пана, уцеш нас, слуга Слова, уцеш нас, слуга адкуплення, уцеш нас, слуга выбраных, уцеш нас, вучаніца Хрыста, уцеш нас, сведка Евангелля, уцеш нас, сястра для людзей, уцеш нас, пачатак Касцёла, уцеш маці Касцёла, уцеш, вобраз Касцёла, уцеш нас, Марыя, благаслаўлёная паміж жанчынамі, уцеш нас, Марыя, веліч жанчыны, уцеш нас, жанчына, верная ў чаканні, уцеш нас, жанчына, верная ў давераным табе заданні, уцеш нас, жанчына, верная ў паломніцтве, уцеш, жанчына, верная пад крыжам, уцеш нас, першая ў таямніцы Уваскрасення, уцеш нас, перліна з паслання Духа Святога, уцеш нас, зорка евангелізацыі, уцеш нас, ты, якая яснееш прысутнасцю, уцеш нас, у малітве нястомная, уцеш нас, На просьбы нашы адкрытая. Ты, якая дапамагаеш нам прысутнасцю. Надзея ўбогіх. Давер пакорных. Падтрымка пагарджаных. Суцяшэнне прыгнечаных. Абарона нявінных. Адвага пераследаваных. Суцяшэнне выгнаннікаў. Ты, якая заклікаеш да свабоды. Ты, якая яднаеш усіх нас. Ты, якая абвяшчаеш спакой народам. Мацярынскі знак аблічча Божага. Знак блізкасці Айца. Знак міласэрнасці Сына. Знак дзеяння Духа Святога. Хрысце, уладар гісторыі, змілуйся над намі. Хрысце, збавіцель чалавека. Хрысце, надзея стварэння. Ты наш прытулак, о Пане, мога ў няволі і смутку. Молімся, Пане Езу Хрысце, Ты даў нам сваю маці, Панну Марыю, якую ў гэтым слаўным абразе мы ўшаноўваем як маці суцяшэння. Дазволь, просім, каб мы шчыра, просячы ў яе дапамогі, заслужылі на плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Акт аддання ў апеку Маці Божай Суцяшэння. Наймілейшая Маці Суцяшэння, Ты столькі гадоў выціраеш слёзы, лечыш хваробы душы і цела, указваеш загубленым шлях да збаўлення. Прымі маю любоў і адданасць. Праз Тваё беззаганнае сэрца аддаю Езусу ўсё сваё жыццё. Вядзі мяне шляхам паяднання з Богам і дапамагай мне ўзрастаць у жывой веры і любові. Табе, о Маці, аддаю ўвесь касцёл, святога Айца, біскупаў, святароў і асобаў, прысвечаных Богу. Будзь суцяшэннем для смуткуючых і церпячых, духоўна і фізічна. Умацоўвай жывую веру ў нашай моладзі і ратуй яе ад небяспекі маральнага зняволення. Ахіні плашчом сваёй апекі нашыя сем'і, каб, моцныя Богам, яны давалі сведчанне хрысціянскага жыцця. Маці суцяшэння, выпрасі ўсім нам духа малітвы і ахвярнасці, каб мы маглі радавацца сузіраннем Езуса, які ёсць дарогаю, праўдаю і жыццём. Амэн. Малітва да Маці Божай Суцяшэння. У Маці Божае Суцяшэння, Марыя, суцяшальніца засмучаных, суцяшай усіх тых, хто пакутуе ад хваробаў душы, суцяшай грэшнікаў, выпрасі для іх навяртанне і спакой сумлення. Суцяшай, у Маці, тых, хто церпіць ад хваробаў цела, выпрасі для іх здароўе, бо Ты аздараўленне хворых. Суцяшай убогіх, удоваў і бедных сіротаў, атуляй іх сваёю чулаю мацярынскаю апекай. Суцяшай, о Марыя, смуткуючых, плачучых, несправядліва пакрыўджаных і няшчасных. Суцяшай тых, хто ў роспачы, вытры ім слёзы, якімі яны заліваюцца, бо Ты найлепшая маці наша. Суцяшай выгнаннікаў і бедных вандроўнікаў, якія, атуляючыся ў далёкіх чужых краінах, вымушаны шукаць заробку, каб выжыць. Наймілейшая маці суцяшэння, суцяшай і атуляй канаючых, а найбольш суцяшай душы, церпячыя ў чыстцы. Няхай Тваёю нястомнаю апекаю і суцяшэнне спазнаюць усе, хто Цябе ўшаноўвае і просіць. О ласкавая, о літасцівая, о салодкая Панна Марыя. Амен. У імя Айца, Сына і Духа Святога. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Пан з вамі. Дарагія браты і сёстры, і сённяшняя інтэнцыя, якой мы молімся ў дзень памяці аб памерлых, молімся ў інтэнцыі памерлых святароў і кансакраваных асоб, якія неслі служэнне ў нашай парафіі, а таксама паверных вернікаў і дабрадзеяў нашай парафіі. І я малюся за памерлага Юрыя, Галену, Эдуарда і ўсіх памерлых сям'і Дзенісенка. Малюся за памерлага ксяндза Яраслава, за Марыю, Юзафа, Часлава, Анну, за Ядвігу, Леаніду, за Антона, Анну, Вітачка, Грыгорыя, за Андрэя, Андрэя, Галену, Вацлава, Тэрэзу, Івана, за Леакадзію, Эдуарда, Алену, Ядвігу, Йосіфа, Йосіфа і Івана. Ксёндз Кірыл моліцца просіць Божага валадарства для Івана і Тэрэсы Рослік, Стэфаніі, Паўла, Антаніны, Іосіфа, Уладзіміра, усіх памерлых сям'і Рослік. Для Леакадзіі, Казіміра Галец, для Станіслава, Казіміра, Уладзіславы Янкоўскіх, Івана Дзем'янка, усіх памерлых сям'і Дзем'янка. Для Ядвігі, Мікалая, Уладзіміра, Лідзіі Рашко, для Станіслава Валадзько, для Анатолія, Валянціна Аніскевіч, Валянціна это яна, ён, а Анатолія, Валянціна Аніськовіч, Івана, Анны Босых і Васілія Красоўскага. Перапросім Бога за нашыя грахі словамі псальмаў, праславім Пана Бога. Сядайце, калі ласка. Пане, выратуй душу маю ад смерці, а ногі ад падзення. Люблю я Пана, бо Ён пачуў голас маіх малітваў. Усе разам. Зараз адкрыю да сэрца Езуса. То я не магу. Усемагутны Божа, мы ўшаноўваем сэрца Твайго мілаванага Сына і праслаўляем вялікія дары Ягонай любові. Просім Цябе, учыні, каб мы з гэтай крыніцы Божай дабрыні атрымалі Тваю шчодрую ласку праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Сядайце. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Каласянаў. Браты, Езус Хрыстус з'яўляецца вобразам нябачнага Бога, першародным сярод усякага стварэння. Бо ў ім было створана ўсё, што на нябёсах і на зямлі, бачнае і нябачнае, ці троны, ці панаванні, ці начальствы, ці ўлады, усё праз Яго і для Яго створана. Ён ёсць раней за ўсё, і ўсё трымаецца ў ім. Ён галава цела, гэта значыць галава Касцёла. Ён пачатак, першародны з мёртвых, каб ён ва ўсім меў першынство. Бо спадабалася Айцу, каб у ім жыла ўся паўната, і каб праз яго прымірыць з сабою ўсё, і зямное, і нябеснае, усталяваўшы мір праз кроў ягонага крыжа. Гэта Слова Божае. Станьце перад абліччам Пана з радасным спевам. Станьце перад абліччам Пана з радасным спевам. Усклікай Пану, уся зямля, з радасцю служыце Пану. Станьце перад Яго абліччам з радасным спевам. Станьце перад абліччам Пана з радасным спевам. Ведайце, што Пан ёсць Богам, Ён стварыў нас, і мы Ягоныя. Мы Яго народ і авечкі Ягонай паствы. Станьце перад абліччам Пана з радасным спевам. Уваходзьце ў брамы Яго з падзякаю, на дзядзінцы Ягоныя з пахвалою. Праслаўляйце і благаслаўляйце Яго імя. Станьце перад абліччам Пана з радасным спевам. Бо Пан ёсць добры, навекі Ягоная міласэрнасць, і вернасць Яго з пакалення ў пакаленне. Станьце перад абліччам Пана з радасным спевам. Аллілуя, аллілуя, аллілуя. Я святло свету, кажа Пан. Хто ідзе за мною, той будзе мець святло жыцця. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. У той час фарысеі і кніжнікі казалі Езусу: «Вучні Янавы часта посцяць і моляцца, падобным чынам робяць і вучні фарысеяў, а твае ядуць і п'юць». Езус адказаў ім: «Ці можаце прымусіць гасцей вяселля посціць, пакуль жаніх застаецца з імі? Але прыйдуць дні, калі жаніх будзе забраны ад іх, тады і будуць посціць у тыя дні». І расказаў ім прыпавесць: Ніхто не адрывае латкі ад новага адзення, каб прышыць да старога, інакш і новае парвецца, і да старога не падыдзе латка ад новага. Ніхто таксама не налівае новага віна ў старыя мяхі, інакш новае віно мяхі парве, і само выцячэ, і мяхі прападуць. Новае ж віно трэба наліваць у новыя мяхі. І ніхто, выпіўшы старога, не хоча новага, бо кажа: «Старое лепшае». Гэта слова Пана. Прадставім добраму Богу нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб, захоўваючы вернасць традыцыі, ён пастаянна аднаўляўся ў духу Евангелля. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі ўсіх памерлых святароў і кансакраваных асоб, якія неслі служэнне ў нашай парафіі, а таксама памерлых вернікаў і дабрадзеяў. Цябе просім. Молімся, просячы Божага валадарства для Юрыя, Галены, Эдуарда, ўсіх памерлых сям'і Дзенісенка, для Івана і Тэрэзы Рослік, Стэфаніі, Паўла, Антаніны, Іосіфа, Уладзіміра, ўсіх памерлых сям'і Рослік, для Леакадзіі, Казіміра Галец, для Станіслава, Казіміра, Уладзіславы Янкоўскіх, Івана Дзям'янкі, усіх памерлых сям'і Дзям'янка, для Ядвігі, Мікалая, Уладзіміра, Лідзіі Рашко, для Святаслава Валацько, для Анатолія, Валянціна Аніськовіч, Івана, Анны Босых, Васілія Красоўскага. Цябе просім. Молімся за ўсіх сваіх родных памерлых, за ксяндза Яраслава, за Марыю, Юзафа, Часлава, Анну, за Ядвігу, Леаніду, за Антона, Анну, Вітачка, Грыгорыя, за Андрэя, Андрэя, Галену, Вацлава, Тэрэзу, Івана, за Леакадзію, Эдуарда, Алену, Ядвігу, Іосіфа, Івана, Іосіфа. Цябе просім. Молімся за хворых, каб яны спазналі суцяшэнне Езуса Хрыста, які церпіць разам з імі. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы навучыліся перамагаць свой эгаізм і былі гатовы ахвярна служыць іншым. Цябе просім. Усемагутны Божа, Ты з'яўляешся Панам нашага жыцця, учыні, каб мы, аддаючыся пад Твою апеку, знайшлі ў Цябе падтрымку. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сядайце. Слава Божу. Благослови Ти, Пані Боже, свято, подякуючи Тобі, що друзі. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Божа міласэрны Ойча, у сваёй бязмежнай любові і дабрыні Ты спаслаў нам Твайго адзінароднага Сына. Дай, каб мы, паяднаныя з Ім, маглі прынесці Табе належную ахвяру. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён, узвышаны на крыжы, у сваёй бясконцай любові ахвяраваў за нас сябе самога. З яго прабітага боку праліліся кроў і вада. Адтуль узялі пачатак сакраменты Касцёла, каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца Збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцаў збаўлення. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы: Святы, Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсці, чакаючы другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых, братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста нашага Пана, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, Асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам», просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табою і з духам тваім, супакой. Не трэба одно это. Немного. Это паяднанне Цела і Крыві Пана нашага Ісуса Хрыста. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена. Цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. А. Памятай, Пане, пра міласэрнасць сваю, як абяцаў бацькам нашым. Молімся. Ойча ласкавы, мы прынялі сакрамант Тваёй любові і пакорна Цябе просім, каб мы на зямлі былі падобныя да Хрыста і сталі ўдзельнікамі Яго хвалы ў небе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Обіяне наш Цудатворца.